Вітаю спадарства, працягваем трымаць повестку дня. Поступило такое пытанне, чаму я не маю пытанняў да Ваніша і Міколы. Я адкажу так. Пытанні Ванішу і Міколе будуць задаваць СБУшнікі на поліграфе. А мы з вами, можа быць, даведаемся тую праўду, якую ад нас хаваюць. Я троху атрымаў крытыкі за відос з Шабуцкім і былымі добраахвотнікамі. Пазначу сваю пазіцыю. Так, я прымаю крытыку, што мужчыны з яйцамі, са зброяй могуць самі вырашаць свае ваенныя пытанні, але ніхто не адмяняў дэмакратычныя шляхі. А ў відосе я выказваю сваю падтрымку аснове палка, менавіта добраахвотнікам, менавіта байцам, паказваючы, што падтрымка ёсць па-за межамі підроздзела. Што датычыцца выбараў у каардынацыйную раду добраахвотнікаў ПКК, то я не моцны прыхільнік мяшаць палітыку і вайну. Але калі штаб кіеўскага катла не плануе баявых задач, то ён не з'яўляецца баявой часцінай. Калі прадстаўнікі кіеўскага катла абралі для сябе палітычны накірунак, сустрэчы з дыпламатамі, дэпутатамі, арганізацыя канферэнцый, напрыклад, шлях да волі, то я не бачу логіцы забараняць жадаючым байцам прыняць удзел у выбарчай кампаніі каардынацыйнай рады, тым больш, калі гэта не забараняе устав. Падкрэслю, у відэо з Шабуцкім я выступаю з падтрымкай асновы палка. Я падтрымліваю ваяроў. Я выступаю за змены кіраўніцтва, таму што я сам хацеў тых зменаў, калі быў у шахтах ПКК. А вось тут увага! Калі гэтыя змены не адбудуцца, то не будзе ніякага ПКК. Новыя рэкруты не паедуць, бо няма даверу так званаму штабу. Старыя байцы сыдуць у іншыя підроздзелы, бо няма даверу так званаму штабу. І гэта важна. Было яшчэ пытанне, ці могуць салдаты ЗСУ абіраць праз выбары сваіх камандзіраў. Нет, не могуць. Але ПКК добравольчы рух, дзе акрамя ваеннай справы ёсць і палітычная. Хто гэта прыдумаў, я не ведаю. Я не ведаю ніводнай ваеннай часціны з палітычным накірункам. Але мы маем тое, што маем. Як я гэта бачу, то павінна быць асобнае палітычнае крыло, якое прадстаўляе байцоў, бо байцы самі заняты ваеннай справай. А вось каб стаць прадстаўніком палітычнага крыла, павінна быць падтрымка ваяроў, на маю думку, менавіта праз выбары. Ну што ж, працягваем сачыць за падзеямі. У наступным роліку разбярэм, што такое рада камандзіраў, хто туды ўваходзіць, як туды патрапіць. І да новых сустрэч! Жыве Беларусь! Слава Украине!